Христос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Свята Пасхі – гэта той цудоўны момант, у які Бог аднаўляе свой запавет са сваім абраным народам, да якога належыць кожны з нас. Вядома, у гісторыі мы не заўсёды былі верныя гэтаму запавету. Нашыя грахі, слабасці, занядбанні – гэта ўсё тое, што Езус Христос узяў з сабою на крыж. Менавіта Ён, наш збаўца, наш брат і наш Бог. Ён замест чалавека усе нашыя грахі і слабасці узяў на крыж, каб там прабачыць чалавеку ягоны грэх. І таму гэта вялікая радасць і надзея, што Бог у гэты момант прабачае нам нашы правіны, перад намі адкрывае шлях да Божага валадарства. Не можа быць большай радасці і большай надзеі для чалавека. І гэтае ўваскрасенне – гэта не толькі той момант эсхаталагічны, на які чакаем у будучым, ужо сёння. Езус прапануе нам гэтае новае жыццё. Прапануе нам уваскрэснуць з нашых недахопаў, з нашых слабасцяў, з нашай нявернасці і распачаць новае жыццё. Быць уваскрэслым сёння – гэта азначае быць верны навуцы Езуса Хрыста. Гэта азначае прабачаць і прызнавацца да сваіх памылак. Гэта азначае бачыць побач з сабой чалавека, яго патрэбы, бачыць у ім свайго брата, сваю сястру. Няхай гэтае свята ўваскрасення, якое таксама ёсць знакам і перамогі добра над злом, перамогі святла над грахом, над нявернасцю, але ёсць і знакам паяднання. Бо сёлета перажываем гэтае свята разам з нашымі братамі праваслаўнымі. Няхай гэтая Пасха сёння аб'яднае сапраўды нас у адну сям'ю дзяцей Божых. Няхай гэтая супольнасць, гэтая еднасць трывае ў нашых сем'ях, у нашых дамах, трывае ва ўсім свеце. Христос сапраўды ўваскрос. Няхай гэтая праўда напаўняе нас радасцю і кожнаму з вас нясе Божае благаслаўленне, Божую радасць і супакой у сэрцы. Са святам!